просим восстать. Звучит государственный гимн Республики Беларусь. Добрый день усім аматарам беларускага футбола. Вас вітае астравецкі аздараўленчы спартовы комплекс «Стадыён», дзе сёння працягваецца праграма гульнявога тура першага у нашай першай лізе і матч паміж Астраўцом і Мінскам 2 працягвае гэтую нашу праграму. Для менчукоў гэта дэбют у другім памоцы дывізіёне, ну а для Астраўца гэта пачатак новага сезона, пачатак новай гісторыі, і за гэтымі пачаткамі мы з вами будзем сачыць у сённяшнім матчы. На гэтыя 1,5 гадзіны голасам для вашага прагляду футбола будзе каментатар АБФ Іван Міцкевіч, і будзем хуценька мы знаёміцца з усімі дзейнымі асобамі. Ну а пакуль футбалісты рыхтуюцца да пачатку нашай сустрэчы, рыхтуюцца арбітры, рыхтуюцца працаўнікі стадыёна і заўзятары, і рыхтуйцеся і таксама і вы, нашыя дарагія аматары футбола, якія сочаць за трансляцыяй на YouTube-канале АБФ. Нагадаем для вас, што з гэтага сезона ў першай лігі зноў з'явіўся тытульны спонсор, гэта букмекерская кампанія Maxline, і гэты самы тытульны спонсор прапануе для вас цікавы бонус 22% на кожнае папаўненне рахунку. Яны будуць дадаваць, але ж гуляць ці не гуляць у азартныя гульні гэта ўжо ваш асабісты выбар. Тым часам падрыхтаваліся каманды да пачатку сустрэчы, памяняліся бакамі поля, і вось цікавы узнік у нас эпізод, што два галкіпера магло апынуцца ў Мінска 2, бо не пабачыў галкіпер Астраўца Артём Белы, куды пайшла каманда, і пайшоў займаць вароты, якія ўсё ж такі дасталіся футбольнаму клубу Мінск 2. Але ж хуценька выправіўся, і будзем мы сачыць за матчам 11-11. Распачынае у нас сустрэчу судзейская брыгада з Гродна. Дмітрый Дубатоўка яе узначальвае, яго асістэнты Станіслаў Якуцевіч і Артур Серык. Чацвёрты рэферы Мікіта Лебедзевіч, горад Астравец, і інспектор сустрэчы Валер Пятровіч, ён прадстаўляе Мінскі раён. Вось такая судзейская брыгада, гучыць свісток Дмітрыя Дубатоўкі, і на гэтым мы будзем распачынаць. Распачынаюць астраўчане з цэнтру поля, а мы з вами адзначым, што каманды ўзімку сустракаліся ў таварыскай сустрэчы, і тады гаспадары поля былі мацнейшыя з лікам 4-2. Ну а за першай гісторыі афіцыйнай сустрэчай Астраўца і дубля футбольнага клуба Мінск мы з вами пасочым вось зараз. Распачнем гаворку пра склады каманд, пачнем з футбольнага клуба Астравец. Сёння вароты абараняе Артём Белы, нумар 1 на яго цішоцы. У поле яму дапамагаюць 7-й Захар Кандратовіч, 9-й Дзяніс Хвастовіч, 10-й капітан каманды Ягор Сямёнаў, 11-й Ясін Бара, 15-й нумар у Івана Толкачова, 19-й Дмитрий Туравец, 20-й Герман Жирнасек, 23-й Юрий Воловик, 29-й Владислав Яцкевич і 47-й нумар на цішотцы Владислава Белашевича. Галоўны трэнер Астраўца Юрий Владимирович Каратай, і мы з вами звяртаемся да складу
футбольного клуба Минск-2. Футбольный клуб «Островец». Матвей Сухаренко голкіпер, ну а у нас з вами першы вуглавы ў нашым матчы, які будуць выконваць гаспадары. Хутенько пробежимся по складе, покуль Островец рыхтуется. Да, подачи. Константин Малицкий, номер 3. Тимур Борисенко, 4. Алексей Горностай, 5. Иван Родионов, капитан команды, под 7 номером. Прохор Струк, 9. Захар Драчев, 11. Владислав Грекович, 14. Далекая подача. Олеж выиграют поветра футболисты Минска. Далее по складе Владислав Грекович 14, Евген Киндрук номер 17, Микита Романов 35, Алексей Туманов номер 60. Головный тренер Минска 2 Александр Давидович. И вот такие стартовые 11 у нас распочнуть гульню у обеих командах. Ну а агучивши склады, агучивши судейские бригады, мы с вами будем начинать отрымливать асалоду от футбола. Судейская бригада. Островец спробуе выйти з обороны, але ж не дотягнуўся до мяча. Владислав Белашевич, один з футболістаў у складзе Астраўца, які застаўся ўзімку. І, дарэчы, трэба адзначыць, што у адрозненні ад папярэдняга міжсезоння не вельмі моцна змяніўся склад каманды Юрыя Каратая. Узмацненні былі хутчэй кропкавымі, ну а гэта, канешне, не ідзе ні ў якае параўнанне з тым міжсезоннем, калі у складзе Астраўца засталося толькі 5 старых футбалістаў, якія гулялі ў сезоне 2023 года, а ў гэтым годзе ўсё было многа спакайней. Тым часам Мінск у сваёй атацы трыумфатар другой лігі сезона 2024. І яшчэ адзін доказ, што дублюючы склад не значыць лёгкі супернік. І, дарэчы, учора у сваіх матчах дублі нам прадэманстравалі тое, што могуць яны перамагаць моцна сваіх больш дарослых апанентаў. Дынамо Мінск-2 было мацнейшае за Юнікс Лабс 3-1, а БТ-2 просто разнёс Воршу з лікам 7-2 скончылася тая сустрэча, і вось сёння распачынае свой шлях да мары ўжо футбольны клуб Мінск-2. Прычым трэба зазначыць, што тут не проста дублюючы склад, ёсць людзі, якія маюць добры досвед гульні за асноўную каманду ў вышэйшым дывізіёне. Гэта і Матвей Сухаренко, гэта і той жа вопытны па межах першай лігі Константин Малицкий, які ўжо паспеў за Мінск дэбютаваць. Гэта і той жа Владислав Грекович, Алексей Туманов. Але ж зараз мы назіраем за атакай Астраўца. Прастэльная перадача, і у нас з вами яшчэ адзін стандарт, і зноў жа пойдзе да мяча Ягор Сямёнаў. Будзе капітан зялёна-белых выконваць падачу з вугла поля. І будем мы за гэтай падачай назіраць. Рыхтуецца у нас падача цяпер ужо на бліжэйшую стойку. Зноў жа паветра за Мінскам. Падбор цяпер ужо на карысць Астраўца. Мінск зноў жа адбіваецца і спрабуе сваю контратаку выйсці. Ёсць там наперадзе нападаючы. Гэта Захар Драчоў, адзін з самых таленавітых футбалістаў Беларусі па сваім узросце, прадстаўнік і сваёй зборнай, і чалавек, які доўгі час быў і у акадэміі АБФФ. Ну а цяпер ён гуляе за сваю родную каманду, за футбольны клуб Мінск у межах першай лігі і працягвае сваё развіццё. Гучыць у нас свісток арбітра. Перапыняецца гульня па-за парушэннем футбаліста Мінска. І будзем глядзець мы за тым, як Астравец будзе пачынаць сваю атаку. Жарнасек. Дарэчы, Герман адзін з тых футбалістаў, якія добра ў складзе Астраўца ведаюць свайго суперніка. Ён выхоўваўся якраз у акадэміі Мінска і перад гэтым сезонам падпісаў з Астраўцом двухгадовы кантракт. Ёсць яшчэ і той же Ілля Бондаренко, які знаходзіцца у арэндзе з склада гараджан. І у
складзе астраўца ёсць яшчэ адзін футбаліст, які добра звязаны з Мінскам, але застаўся па-за заяўкай. Гэта галкіпер Станіслаў Болдыш. Прайшоў ён усю вертыкаль каманд Акадэміі Мінска, дайшоў нават да працы з асноўнай камандай, але меў пэўны паўгадовы перапынак у футболе і зараз будзе вяртаць кандыцыі праз выступ у футбольным клубе Астравец. Тым часам Мінск у сваю атаку спрабуе выйсці. Бачым мы, што не губляюцца дублёры пад прэсінгам супернікаў і спрабуюць праз кароткія перадачы выходзіць з абароны. Грыковіч аддаў перадачу на партнёра, быў гэта Цімур Барысенко. Разганяецца атака правым краем, але ж надзейна там дзейнічае абаронца астраўца. А калі быць дакладным, футбаліст, які яго страхуе, падмяняе, гэта Дзяніс Хвастовіч, адзін з віцэ-капітанаў каманды Юрыя Каратая. Яшчэ одно парушэнне правілаў з боку футбалістаў Мінска на палове поля супернікаў, і рыхтуецца Артём Белы увесці мяч у гульню. Што тычыцца гэтага галкіпера, то для яго чацвёрты запар сезон пачынаецца у першай лізе, другі ў складзе астраўца. 2 гады дагэтуль Белы гуляў у складзе Ліды. Ну а калі казаць пра ўсю яго кар'еру, то з'яўляецца ён выхаванцам Акадэміі мінскага Дынама, паспеў пагуляць за футбольны клуб Ісла, ездзіць у Казахстан, пагуляць за футбольны клуб Кайсар, потым вярнуўся ў Беларусь, быў гульцом Нафтана, ну а потым Ліда і Астравец, пра якія мы ўжо з вамі узгадвалі. Тым часам Мінск намаганнямі Грыковіча і Туманова спрабуе выйсці з абароны тых футбалістаў, якія перыядычна з добрай рэгулярнасцю гуляюць і ў вышэйшым дывізіёне, але ж патрэбная маладым хлопцам і пастаянная практыка, таму не трапляючы у склад каманды Артёма Чалядзінскага, адпраўляюцца яны на ўзровень ніжэй для таго, каб гэтую практыку атрымаць. Напрыклад, добра пра гэтае становішча учора выказаўся галкіпер мінскага Дынама Артём Каратай, дарэчы, сын галоўнага трэнера астраўца Юрыя Каратая. Ён сказаў, што проста хоча і проста любіць гуляць у футбол. І калі цябе адпраўляюць у дубль, ці цябе адпраўляюць гуляць за асноўны склад, няма ніякай розніцы, трэба гуляць і там, і там. Добрыя словы для футбаліста. Ну а мы тым часам сочым за атакай Мінска. Могуць на 10-й хвіліне стварыць небяспеку гульцы у чырвоных цішотках, але Артём Белы і Захар Кандратовіч гэтую памылку сваю абароны выпраўляюць, і зараз Кандратовіч знаходзіцца на газоне, патрэбна яму дапамога медыкаў. Дарэчы, у каментары сваёй прэс-службе Захар казаў, што на 120% гатовы да пачатку сезона, але ж галоўнае, каб гэты пачатак сезона не скончыўся на 10-й хвіліне матча першага тура. Ляжыць пакуль што на газоне Кандратовіч, і вось ведаеце, так амаль выкаціўся па-за межы поля ўжо для таго, каб там атрымліваць дапамогу. Ну, у нас тым часам Дмітрый Дубатоўка пакуль што з мячом, атрымае яго арбітр і дае загад доктару астраўца і футбалістам дапамагчы ўсё ж такі Кандратовічу канчаткова межы поля пакінуць. Дапамагаюць свае ж футбалісты Захару. Усё ж такі не знаходзіцца на мяжы поля і дазваляе арбітр згодна распачаць астраўцу гульню. Белы мяч у рукі забірае, не дазваляе нападаючаму Мінска сябе запрэсінгаваць, і будзем глядзець у першую чаргу за сітуацыяй з Захарам Кандратовічам. Пакуль што ляжыць ён на газоне, не можа падняцца. Ну а тым часам Ягор Сямёнаў спрабаваў мяч у суперніка перахапіць і працягвае Астравец барацьбу за гэты футбольны снарад. Мінск вымушаны адыходзіць на сваю палову поля. Туманаў, Грыковіч прытрымлівае мяч Уладзіслаў, выцягваецца на яго цёзка Яцкевіч, і
Яшчэ адна спроба Мінска выйсці ў атаку. Выходзіць мяч па-за межы поля. Удар ад варот Арсёма Белага мы з вами побачым. Ну а тым часам у нас замена. Захар Кондратович ўсё ж таки не здолеў працягнуць гульню. Ўсё ж таки скончылася для яго сённяшняя гульня на 10-й хвіліне. І Александр Бакіноўскі пад 8-м нумарам з'явіўся на футбольным полі. Бакіноўскі Александр. А мы за гэтым апорным паўабаронцаў з цікавосткай панаблюдаем. Чуем мы падтрымку. Астравец актыўны сёння хатні фан-сектар сінія дзюбы. І будзем глядзець за тым, ці канвертуе каманда гэтую падтрымку ў моманты і забітыя галы. Але пакуль што гульня такая вось без яўнага фаварыта у нас праходзіць, без яўнага першага нумара. Ну а цяпер Мінск, дарэчы, яшчэ мяч перахапляе, спрабуе разгарнуць сваю атаку. І будзем глядзець мы за спробай гараджан адправіць мяч у штрафную. Ну а там Артём Белы вельмі надзейна мяч у рукі забірае. Не дазваляе ён суперніку нават наблізіцца да футбольнага снарада. Спрабаваў там Прохор Струк, яшчэ адзін вельмі таленавіты нападаючы, разгарнуць атаку сваёй каманды. Удар здалёк, зноў жа Струк, але прабівае ён па-за межамі створу. Прыціснуў Мінск гаспадароў поля да сваіх варот. І чакаем мы адказу ад больш вопытнай каманды. А яшчэ і паглядзім, наколькі гэтых маладых хлопцаў з дубля футбольнага клуба Мінск хопіць на такую вельмі энергастратную гульню. Пайшоў у нас закід наперад ад Белага, барацьба. Спрабуе тут Хвастовіч яе выйграць, цягнуць Дзяніса за цішотку, але няма парушэння правілаў, лічыць арбітр. Белашевіч, падача ў штрафную, не даходзіць мяч да Яцкевіча, і Мінск пераходзіць у сваю контратаку. Выходзіць мяч па-за межы поля ад Уладзіслава Белашевіча, і будуць гараджане выконваць падачу з-па-за межаў поля. Мікіта Раманаў гэты мяч будзе адпраўляць у гульню. І паглядзім мы за тым, як скарыстаецца Мінск гэтай магчымасцю разгарнуць атаку. Раманаў адпраўляе мяч у цэнтр, не вельмі дакладна гэта робіць, але ж не памыліліся яго партнёры. Ужо на палове поля Астраўца мяч. Падача ў штрафную, Белашевіч паветра выйграе, і тут трэба астраўчанам у сваю атаку выходзіць. Добра дзейнічае адзін з футбалістаў у зялёнай цішоцы, быў гэта Іван Талкачоў. Талкачоў мяч працягвае, прабівае па воротах, 1-0! І Іван Талкачоў адкрывае лік у сённяшняй сустрэчы. Вось так адныя маладыя ціснулі, а іншы малады забіў. Што тычыцца 15-го нумара Астраўца, то новы гэта футбаліст для каманды. Толькі ўзімку ён з'явіўся у складзе Астраўца. А ў мінулым сезоне, дарэчы, ён ужо паспеў спрачацца з дублем футбольнага клуба Мінск, бо гуляў ён за іншы дублюючы склад каманды вышэйшай лігі, але быў гэта Арсенал-2. Выхаванец Іслачы, які у 2023 годзе перайшоў у акадэмію Арсенала, потым была арэнда ў Дзяржынскае адзінства, каманду другой лігі, і цяпер набіраецца вопыта Іван Талкачоў у складзе ўжо каманды першай лігі і забівае першы гол Астраўца ў гэтым сезоне. Вось так вось чакалі, магчыма, заўзятары гэты першы гол ад Бара, чакалі гэты першы гол ад Яцкевіча, ну а забіў малады перспектыўны Іван Талкачоў. 1-0 у нас лік на табло, 16-я хвіліна падыходзіць да свайго сканчэння, і Астравец выходзіць наперад пасля некалькіх небяспечных атак супернікаў. Бара
спрабуе так прыгожа аддаць перадачу на партнёра, але ж не атрымалася у астраўчан гэтую атаку працягнуць. Матвей Сухаренко распачынае у нас на гульню ад сваіх варот. І пакуль што трымаецца мяч у галкіпера. На Туманова Сухаренко гуляе зноў жа Матвей, футбаліст, які на пачатку прошлага сезона паспеў пабыць асноўным у футбольным клубе Мінск, і працягвалася гэта да моманту прыхода ў каманду Александра Гутара, усё ж такі у аднаго з найлепшых галкіпераў Беларусі апошняга дзесяцігоддзя, маладому абаронцу ворот канкурэнцыю выйграць вельмі складана. Усё ж такі Александр Гутар і гуляў і за Батэ, і за Мінскае Дынамо, і за многія іншыя каманды. Ну а тым часам Ясіне Бара з мячом цягне мараканец яго ў штрафную, спрабуе двух супернікаў прыбраць, адскок за Астраўцом, яшчэ адзін удар, і гэта 2-0. 2-0 робіцца лік у нашым матчы, і хто, калі не Ягор Сямёнаў, сёння адзначыцца голам. Ось так капітан Астраўца працягвае традыцыю сваіх партнёраў і забівае гол у вароты супернікаў. Ясіне Бара мы можам павіншаваць з першай галявой перадачай у складзе Астраўца з першым набраным пунктам. Ну а Ягор Сямёнаў, які ў свае 37 год працягвае футбольную кар'еру, адкрывае для сябе лік забітым галам. Дарэчы, казалі мы пра Станіслава Болдыша, казалі мы пра Германа Жырнасека, казалі мы пра Ілю Бондаренка, але ёсць у складзе Астраўца яшчэ адзін чалавек, які з'яўляецца выхаванцам яшчэ мінскай змены, што за даўнасці год шаноўнае спадарства ўжо забылася. Гэта той самы Ягор Сямёнаў, які забівае гол у вароты сваёй роднай каманды, сваёй роднай акадэміі, і Астравец выйграе ў нашым матчы ўжо 2-0. Будзем глядзець за тым, што прыдумае Мінск, але ж зазначым мы тое, што не дапамагае пакуль што узмацненне абароны, узятае з асноўнага складу, пакуль што прайграюць Уладзіслаў Грыковіч, Алексей Туманаў барацьбу сваім больш вопытным супернікам. Ну а будзем глядзець, ці згуляе перспектыва ў атацы. Перспектыва менавіта мінская. Зноў жа Сямёнаў перахапляе мяч, цягне яго наперад. Сямёнаў дапамог Таўкачову гэты мяч усё ж такі захаваць, але ж Мінск перахапіў. Грыковіч адразу страчвае, Белашевіч, Таўкачоў, зноў жа Белашевіч. Сямёнаў адкрываецца ў гэтым трохкутніку, і занадта складаная для Івана Таўкачова перадача пайшла. Белашевіч. Ішоў мяч, здаецца, на Сямёнова, але той прапусціў на Хвастовіча. Хвастовіч мог прабіваць і прыкладна з той жа кропкі забіваць яшчэ і трэці, але ж вырашыў такую мяккую перадачу Дзяніс Хвастовіч аддаць, і не атрымалася у яго гэтую атаку ўсё ж такі давесці да забітага гола. На тым часам зноў жа Мінск будзе выходзіць у сваю атаку. Спяваюць сінія дзюбы, ўсё ім падабаецца ў сённяшнім матчы. Каманда выйграе 2-0. Каманда упэўнена вядзе гульню, ну а тым часам парушае правілы хтосьці з мінскіх нападаючых супраць Юрыя Валовіка. Яшчэ аднаго вельмі вопытнага футбаліста ў складзе Астраўца. Выхаванцы акадэміі мінскага Дынама. Ну а пералічваць усе клубы, за якія Юрый Валовік гуляў, пералічваць усе яго дасягненні, калі мы з вами пачнем, то, магчыма, ну, хвіліны да 90-й, можа, і справімся. Гучыць свісток парушэння правілаў цяпер ужо з боку футбаліста Астраўца, фіксуе Дмітрый Дубатоўка. І зазначым мы па першых 22 хвілінах, якія у нас распачынаюцца на
табло арбітр вельмі упэўнена вядзе сённяшнюю гульню, не дае камандам зваліцца ў антыфутбол, не дае магчыма дзесьці нанесці пашкоджанне адзін адному. І нягледзячы на тое, што была ў нас адна вымушаная замена, але Захар Кандратович пашкоджанне атрымаў у 100% гульнявым эпізодзе, калі вёў барацьбу з супернікам. І, магчыма, там нават супернік не вінаваты у гэтым эпізодзе, магчыма, вінаваты проста не самы удалы крок на газон. Закід да варот Астраўца. Артём Белы сітуацыю кантралюе вельмі добра. Зараз знайшлі мінскія футбалісты свайго нападаючага наперадзе і ледзь не стварылі небяспеку. Іван Радзіонаў там уключаўся ў гэтую атаку. І, ведайце, нібыта нейкі Кіліан Мбапэ спрабаваў паскорыцца, але ж не атрымалася. А тым часам ляжыць на газоне футбаліст Астраўца. Чуем мы свіст з трыбун, але ж Дмітрый Дубатоўка паказвае, што ўсё ў межах правілаў, усё у межах футбола. А ў нас тым часам аут на карысць Астраўца. І ведаеце, шаноўнае гаспадарства, што трэба адзначыць, даволі хутка ў нас праходзіць гульня. Не паспелі мы з вамі толькі павітацца, не паспелі мы з вамі толькі пазнаёміцца, ўжо 23 хвіліна падыходзіць да свайго сканчэння. 2-0 наперадзе Астравец. Іван Таўкачоў, Ягор Сямёнаў аўтары забітых галоў. Белашевіч гуляе ў цэнтр на Сямёнава. Сямёнаў далей на Таўкачова. Супрацьстаіць таму Раманаў. Перадача на партнёра не праходзіць, і гэта аут на карысць Астраўца. Уладзіслаў Белашевіч чакае, пакуль пададуць яму мяч. І рыхтуецца крайні абаронца Астраўца увесці гэты мяч у гульню. Яцкевіч не прайшоў супернікаў, перахапіў Мінск мяч і разганяецца. Атака гараджан. Але ж вельмі актыўна дзейнічаў перахопе футбаліст у зялёнай цішотцы і вымушае суперніка парушаць правілы. Сышліся ў гэтым супрацьстаянні былыя, скажем так, аднаклубнікі па акадэміі Яўген Кіндрук і Герман Жэрнасек. І цяпер ужо зялёна-белы 20-й нумар гэта супрацьстаяння у суперніка выйграў. Трымаецца мяч у Астраўца. Туравец. Нікуды Дмітрый не спяшаецца, гуляе на Жэрнасека. І, дарэчы, 19-й нумар гэта яшчэ адзін новы футбаліст у складзе каманды Юрыя Каратая. Ён перайшоў з мінскага Дынама-2. Валовік. І вось так адгуляліся паміж сабой два дынамаўскіх выхаванцы. Юры Валовік, прадукт акадэміі Дынама пачатка 10-х. Дарэчы, у сваім першым сезоне за бела-блакітных ён стаў наймаладзейшым дэбютантам у межах усёй вышэйшай лігі. Вось такі цікавы факт пра 23-го нумара Астраўца. Ну а Дмітрый Туравец толькі пачынае свой футбольны шлях і можа пачаць яго у Астраўцы з перамогі. Але добра мы бачым і па топавых чэмпіянатах, і па нашай вышэйшай лізе, і па нашай першай лізе, што 2-0 гэта не лік, 2-0 гэта не перавес. І нават у гэтым туры бачылі мы сітуацыю, калі футбольны клуб Ліда сыходзіў з -2, але ж усё ж такі прайгралі яны ў тым супрацьстаянні валне. Можам мы ўспомніць і матч МЛ і Дзяржынскага Арсенала, каманд, якія яшчэ нядаўна былі ў нас гасцямі першай лігі, яе сябрамі. І тады Віцябляне, чый тытульны спонсор з'яўляецца тытульным спонсорам нашай першай лігі, за хвіліну здолелі адгуляць лік 0-2 і набраць пункт у супрацьстаянні з Арсеналам. Таму уважліва будзем сачыць мы за гульнёй да самага яе сканчэння. І
будзем бачыць ужо па выніку 90 хвілін вынік на табло. Ну а тым часам Мінск спрабуе зноў жа выйсці у сваю атаку вельмі надзейна. Астравец перакрывае пакуль што ўсе падыходы для супернікаў. Гэта Грыковіч аддае перадачу на партнёра, які знаходзіцца на краі поля. Спроба праз гэты самы правы край разгарнуць атаку. Знаходзіцца там Тимур Борисенкаў, але ж не атрымліваецца ў яго гэтага зрабіць. Закід наперад у бок Кіндрука. Але ж даходзіць мяч да Івана Радзіёнова. Паспяваў ён ужо небяспечна прабіць па варотах белага. Прастрэл! І зараз ратуе вароты сваёй каманды Дмітрый Туравец. Вельмі надзейна дзейнічае абаронца. Прычым, бачылі вы, рызыкаваў 19 нумар, бо Артём Белы знаходзіўся ў іншым баку ворот. Перакрываў ён магчымы удар. Ну а Дмітрый Туравец бараніў пусты кут ворот Астраўца. І дакладна ўсё зрабіў, не перавёў мяч у свае вароты, но ў нас вуглавы на карысць Мінска. Радзіёнаў каля мяча. Ну і ведаеце, Радзіёнаў каля мяча гэта ўсё ж такі цёплая фраза не для заўзятараў Мінска, а для заўзятараў БАТЭ канца нулявых, пачатку дзясятых, тых славутых часоў каманды Анатолія Анатольевича Капскага, Віктора Михайловича Гончарэнкі. Ну а тым часам пасля няўдалага вуглавога суперніка спрабуе Астравец выйсці з абароны, таксама няўдала. Мінск мяч перахапляе і можа зараз паспрабаваць зноў жа штосьці стварыць. Удар па варотах, Белы адбівае, Белашевіч дапамагае. Вось такая, ведаючы мянушку Владзіслава у камандзе, вось такая у нас звязка белых згуляла. І Мінск зноў жа будзе разгортваць сваю атаку. Туманаў вельмі высока ўзняўся. Супраць Таўкачова ён дзейнічае. Аддае перадачу на партнёра, які пракідвае праз футбаліста Астраўца гэты мяч. Бара паскараецца. Бара паляцеў наперад. Прытрымліваюць яго супернікі і дэманстраваў Дмітрый Дубатоўка, што будзе адкладзены парушэнне правілаў, але гэта парушэнне не зафіксаваў, нягледзячы на адскок мяча да футбалістаў Мінска. Але ж гэта ўсё тонкасці працы арбітраў, у яе мы не будзем лезці, а проста зафіксуем, што ў гэтым эпізодзе парушэнне правілаў на Ясіне Бара не было зафіксавана. Не атрымалася зараз у Астраўца яшчэ адну атаку разгарнуць. 30-я хвіліна у нас ужо ідзе на стадыёне АСК. І Мінск-2 зноў жа спрабуе штурмаваць валоданне белага. Закід у штрафную не праходзіць. Усё ж такі антрапаметрыя больш вопытных футбалістаў тут гуляе. Прычым нават не заўсёды гуляе тая самая антрапаметрыя, гуляе часцей вопыт, досвед таго, як трэба працаваць па верхавых мячах. І Астравец пераходзіць у сваю атаку. Гэта Сямёнаў. На Валовіка гуляе. Валовік мяч прытрымаў, аддаў партнёру. Ясіне Бара. На Тураўца адгуляў. Жарнасек. Перавод на Артёма Белага. Белы пад прэсінгам, але ж адпраўляе мяч на Юрыя Валовіка. Дакладна робіць перадачу галкіпер Астраўца. Валовік на Сямёнава. Сямёнаў пацягнуў мяч. Адкрываецца Белашевіч. Але ж Сямёнаў у цэнтр спрабуе згуляць. І будзем глядзець за другім тэмпам гэтай атакі. Белашевіч спрабуе аддаць перадачу, не атрымліваецца. Мінск перахапляе і цяпер вашай увазе контрвыпад. Мінска ў руку трапляе мяч аднаму з футбалістаў, але рука знаходзілася ў дакладным становішчы. Нікуды не мог яе футбаліст у чырвонай цішотцы прыбраць, таму не фіксаваў парушэнне Дмітрый Дубатоўка. Выскоквае Герман Жарнасек на гэты мяч, выйграе паветра. Ну, але Мінск працягвае сваю атаку. Удар па варотах ад Радзівонава, але зноў жа недакладна
прабівае 7-й нумар Мінска. Усё ж таки, пакуль што ёсць куды цягнуцца да галявых якасцяў прафесара, як называлі яго знакамітага сябра па прозвішчы, пра якога мы сёння ўжо ўзгадвалі. Ну, Артём Белы рыхтуецца увесці мяч ад сваіх варот. 32-я хвіліна у нас з вамі ідзе. І сыходзіць мяч па-за межы поля. Іван Таўкачоў да яго не паспявае. 32-я хвіліна у нас з вамі падыходзіць да свайго сканчэння. Мінск спрабуе сваю атаку разгарнуць. Радзівонаў. Перадача на партнёра. Сустракаецца з мячом Яўген Кіндрук. І зарабляе аут для сваёй каманды. Аддае Кіндрук права выканаць гэты стандарт Мікіце Раманаву. Той падае на Прохара Струка, але Струк не праходзіць абаронцу супернікаў. Яшчэ адзін аут, але цяпер ужо на карысць астраўца. І зараз Аляксей Туманаў адпрацоўвае у перахопе на палове поля супернікаў. Тым часам у нас Владзіслаў Белашевіч рыхтуецца увесці мяч у гульню. І можам мы заўважыць, што трэнеры абедзвюх каманд знаходзяцца на нагах, актыўны абедзве лаўкі. І прычым, калі паназіраць за лаўкай астраўца, то можам мы заўважыць, што не толькі Юрый Каратай, але і старэйшы трэнер Сергей Крот знаходзіцца на нагах, але ж калі Каратай у тэхнічнай зоне, то Крот назірае за гульнёй каля лаўкі. Ёсць, магчыма, нейкія думкі у трэнераў, што адной, што іншай каманды на перапынак. Усё ж такі у астраўца не ўсё атрымліваецца з пункту погляду абаранічных дзеянняў. Многа яны даюць суперніку стварыць каля сваіх варот, хаця не кожная вылазка Мінска даходзіць да ўдара. Тым часам Яцкевіч прабівае 3-0! 3-0, і гэта трыумфальнае вяртанне Владзіслава Яцкевіча ў Астравец. Хлопца, які аб'ездзіў ледь не ўсю Беларусь праглядамі ў гэтую зіму, быў у Мазыры, быў у Слуцку, і, як казаў Юрый Каратай, вярнуўся прыкладна на 50% тым, кім быў у апошнім сезоне, але галявое пачуццё ад Владзіслава Яцкевіча нікуды не падзелася. Гэта 3-0, Астравец узмацняе свой перавес пасля вельмі добрага, трэба сказаць, адрэзку ад Мінска. Маглі забіваць прадстаўнікі сталіцы, але ж, ведаеце, ёсць добры футбольны афарызм: не забіваеш ты, забіваюць табе, і Астравец узмацняе свой перавес да 3 галоў. Белашевіч вядзе барацьбу з Раманавым, прыкрывае мяч корпусам, выпускае яго па-за межы поля. І, дарэчы, вось бачылі мы, што Мікіта Раманаў, каб паскорыць пачатак гульні, сам забірае мяч у рукі, аддае яго саперніку, але Владзіслаў Белашевіч пакуль разбегся, пакуль адышоў да вуглавога сцяжка, яшчэ некалькі секунд для каманды выйграў. Моцная перадача ад Хвастовіча ў бок Бара з мячом Ясін. Хлопец цікавага футбольнага лёсу, нарадзіўся і вырас ён у Марока, дзе і пачынаў свае футбольныя досведы. А што тычыцца перыяду гульні на Беларусі, пагуляў ён за віцебскі Макслайн, які яшчэ быў менавіта Макслайном, быў футбалістам Дэ-Медіа, але ж кар'еру сваю пачынаў не з такіх статусных клубаў, не з клубаў першай ці медыа-лігі, а пачынаў ён з самых нізоў, скажам так, з 3-го па моцы дывізіёна, дзе гуляў за Міёры і стаў адным з самых яскравых футбалістаў каманды. Дарэчы, што тычыцца Ясіна Бара, то у апошнім сезоне, гуляючы за Дэ-Медіа, ён аформіў хет-трык у кубкавым матчы супраць Астраўца і выбіў сваю сучасную каманду з турніра.
Яшчэ один момант у астраўца можа ўзнікнуць. Белашевіч. Сямёнаў пяткай прыгожа скідае, але не дайшла перадача да партнёра. І Мінск зараз атрымлівае права на контратаку. Можна было б і парушыць правілы! Як зараз не залятае мяч пасля удара мінскага футбаліста. Захар Драчоў так вось правяраў Артёма Белага, але ж пашчасціла. Шаноўнае спадарца, зараз галкіпер астраўца, які далёка адышоў ад сваіх валоданняў. Ну а Захар Драчоў, усё ж таки малады футбаліст, ведаем мы гэтую вось гарэзлівасць, магчыма, маладых хлопцаў. Ён, не бачучы ніякіх перападаў для гэтага, проста прабіў па воротах. Магчыма, іншы футбаліст, хто больш старэйшы, больш вопытны, прытрымаў бы мяч, спрабаваў бы разгуляць. Ну а у такім узросце, у якім знаходзіцца футбаліст Мінска, конечно, прымаецца рашэнне пра удар. Быў шанец зараз і ў астраўца, але ж Івана Таўкачова дакладна мяч перахапілі. Прыгажэйшы падкат мы пабачылі, калі не памыляюся, зноў жа ад Туманова. Адзін з найлепшых футбалістаў Мінска, нягледзячы на 3 прапушчаныя мячы. Гэты абаронца пад 60-м нумарам. А мы будзем назіраць за яшчэ адной атакай гасцей. 3-0 у нас на карысць астраўца, 38-я хвіліна. І ідзе ў нас паціху справа да перапынку. Мог Мінск ужо забіваць, мог, магчыма, нават забіваць неаднаразова, але ж усё ж такі вытрымаў астравец гэты націск, здолеў давесці лік да разгромнага. І будзем глядзець за тым, як Матвей Сухаренко адпраўляе мяч наперад. Выйграюць мінчукі паветра і барацьбу Раманаў. Перавод на супрацьлеглы край. Застаецца у нас Драчоў 1-м. Драчоў, падача! Даходзіць мяч да Раманова, але ж няма працягу. Спрабуе на дрыблінгу зараз уцягнуць мяч у штрафную 35-й нумар Мінска. Але астравец мяч перахапляе, робячы гэта праз парушэнне правілаў. Спрачаецца з Дмітраем Дубатоўкам Ягор Сямёнаў, магчыма, тлумачыць нейкі іншы эпізод, у якім арбітр не прыняў дакладнае для астраўца па меркаванні капітана рашэнне. Ну але зараз прызначае штрафны для Мінска рэферы з Гродна. Ну а без сістэмы ВАР, як казалі ў старажытным Рыме, Дуралекс Седлекс, закон суровы, але гэта закон, і закон сёння у нас гэта Дмітрый Дубатоўка. Ён суровы, але ён ёсць закон. Юрый Воловик, адзін у нас футбаліст у Мурку. Бачым мы каля мяча двух футбалістаў Мінска. Гэта Захар Драчоў, які моцна падае на далёкую стойку. Дмітрый Туравец пераводзіць мяч на вуглавы. Ну а другім гульцом, які знаходзіўся каля мяча, быў Іван Радзівонаў. Тым часам стандарт яшчэ адзін для Мінска 2. Зноў жа Захар Драчоў пайшоў да мяча. І на бліжэйшую стойку пойдзе у нас падача. Здавалася па тым, што паказваў Драчоў, але ж адправіў мяч на стойку далёкую. Вось так вырашыў схітрыць футбаліст Мінска і перагуляў усіх разам са сваёй камандай. 41-я хвіліна. І ведаеце, такое пачуццё, што перапынак больш патрэбны астраўцу, чым Мінску. Мінск знайшоў усё ж такі сваю гульню. Ну а астраўцу, магчыма, перапынак патрэбны для таго, каб гэты напор суперніка проста перабіць. Перабіць гэтае жаданне суперніка. Бара вядзе барацьбу за мяч. Выйграюць яе астраўчане. Скідае Яцкевіч на Таўкачова. Таўкачоў супраць Туманова. Туманова прыбраў. Таўкачоў аддаў перадачу. Яцкевіч дубль. 4-0. Астравец усё ж таки зноў забівае. Вось так Мінск ціснуў. Мінск ствараў моманты. А Іван Таўкачоў, Ясіне Бара і Владзіслаў Яцкевіч збеглі наперад, разгулялі камбінацыю і забілі гол.
Ведаеце, такое пачуццё, што адны сёння моманты ствараюць, другія з іх забіваюць. Такое пачуццё, што Астравец забівае з усіх момантаў, якія стварае Мінск. Каля ворот суперніку Астравец проста адказвае і паказвае свайму менш вопытнаму суперніку, як гэта трэба рабіць. Сорок другая хвіліна падыходзіць да сканчэння. 4-0 лік у нашым супрацьстаянні. І будзем глядзець далей. Ведаеце, ведаючы характар кожнай дублюючай каманды, можам мы пабачыць у другім тайме 4-4 і нават 4-5, а можам пабачыць і 10-0 на табло. Таму тут у нас з вами з аднаго боку 100% моладзевы футбол, з другога ёсць і маладыя футбалісты, і футбалісты больш вопытныя. Таму можам мы з вами чакаць вельмі цікавага працягу. Вось зараз Сямёнаў з мячом моцна адпраўляе яго наперад, але занадта моцна для Яцкевіча. Не паспявае Владзіслав да мяча, а Мінск праз сваю лінію абароны распачынае. Туманаў. Вось, здаецца, літаральна нядаўна мы яго пахвалілі, ну а у галявым эпізодзе нумар 4 Туманаў учыстую прайграў барацьбу Івану Таўкачову. Футбаліст з вопытам гульні у вышэйшым дывізіёне, футбаліста з вопытам супрацьстаяння форвардам вышэйшай лігі прайграў барацьбу хлопцу, які ў мінулым сезоне гуляў за Арсенал 2. Ну а тым часам у нас Мінск у сваёй атацы. І зараз Захар Драчоў аддае перадачу на партнёра. І пачынаюць мінчукі ўсё спачатку. Туманаў. Перавод на супрацьлеглы край. Але там Ясіне Бара адпрацоўвае на ўсе 200%. Бара з мячом. Цягнуць яго за цішотку і Алексей Гарнастай атрымлівае першую ў нашым матчы жоўтую картку. Зрыў перспектыўнай атакі, бачыце ў эпізодзе Дмітрый Дубатоўка, і прызначае не толькі стандарт, але і пакаранне футбалісту Мінска 2. Хвастовіч распачынае кароткай перадачы на Валовіка. Валовік далей на Тураўца. Белы. Прытрымлівае Артём мяч. Адпраўляе яго наперад. І сустракаецца з ім Алексей Туманаў. Туманаў спрабуе Кіндрука знайсці, знаходзіць Івана Радзівонова. Радзівонаў далей наперад, але там Дзяніс Хвастовіч адпрацоўвае ў абароне. І Артём Белы з мячом сустракаецца пасля скідкі ад Юрыя Валовіка. Вяртае галкіпер мяч 23-му нумеру. Валовік наперад і Ясіне Бара. Цяпер валодае мячом. Валовік моцна наперад у тую зону, дзе Ясіней павінен быў знаходзіцца, але ж апускаўся да мяча мараканец, і не атрымалася у Астраўца хутка гэтую атаку разгарнуць. Зноў жа закід. Зноў жа ў бок Валовіка, зноў жа Юрый перахапляе. Ляжыць на газоне Дзяніс Хвастовіч, і гэта парушэнне правілаў з боку футбалістаў Мінска. А ў нас тым часам падыходзіць да сканчэння асноўны час першага тайма, і яшчэ хвілінку Дмітрый Дубатоўка да гэтага асноўнага часу дадае. Белашевіч. Белашевіч адпраўляе мяч наперад. А мы з вами скажам, што наша сустрэча у гульнявым дні праходзіць пад нумарам 3. Згадаем першыя дзве, і абедзве з іх сенсацыйныя. У першым супрацьстаянні Асіповічы былі мацнейшыя за Асіповічы згулялі ў нічыю з Бумпрамам 1-1, а скончылася тая гульня у Магілёўскай вобласці. Но ў матчы нумар 2 каманда АБФФ У-19 была мацнейшая за бабруйскую Белшыну. Аднаго з фаварытаў чэмпіянату 2-0 лік у тым супрацьстаянні, но у нас пакуль што Астравец выйграе ў Мінска 2 з лікам 4-0. Атака гасцей, падача ў штрафную.
Даходзіць спроба да удара, і Дмітрый Туравец гэтую спробу пераводзіць на вуглавы. Нават не Туравец, нават Іван Таўкачоў прыйшоў дапамагаць сваёй абароне. Чалавек, які сёння паспеў ужо забіць, аддаць галявую, прыходзіць для таго, каб выратаваць свае вароты. Падача на бліжэйшую стойку, скідка. Спрабуюць мінчукі прабіць, але не атрымліваецца. Блакуе там мяч Дмітрый Туравец. І на гэтым справа першага тайма у нас сканчваецца. 4-0 на карысць астраўца. Іван Таўкачоў, Ягор Сямёнаў і двойчы Уладзіслаў Яцкевіч забівалі ў нашым першым тайме супрацьстаяння Астравец-Мінск-2. І на гэтым у нас з вами, як кажуць у тэатры, антракт. Адпачнем 15 хвілін, адпачнуць футбалісты, арбітры, адпачнуць заўзятары, ну і вы, шаноўнае гаспадарства, адпачніце, заварыце новы кубачак гарбаты, магчыма, набярыце сабе ежы, устройцеся палепш на канапе і працягвайце сачыць за футболам.
Мы вяртаемся ў Астравец на мясцовы АСК стадыён, дзе ўсё рыхтуецца да пачатку тайма нумар 2 супрацьстаяння Астраўца і Мінска 2. 4-0 пасля першай паловы сустрэчы. Наперадзе гаспадары. Распачаў гэты першатаймовы пагром Іван Таўкачоў. Потым забіў Ягор Сямёнаў і двойчы галамі адзначыўся Уладзіслаў Яцкевіч. Вяртаюцца каманды на поле. Адна ракіроўка у нас адбылася яшчэ па ходзе першага тайма. На яго пачатку, на 10-й хвіліне, Захар Кандратович вымушаны быў сысці з поля праз пашкоджанне. Яго месца заняў Александр Бакіноўскі. І будзем мы глядзець за таймам нумар 2. Бачым мы, што ўсе дзеючыя асобы, якія пачыналі сустрэчу, акрамя, магчыма, Кандратовіча, замест якога з'явіўся Бакіноўскі, з'яўляецца на футбольным полі. І ўсё у нас рыхтуецца да пачатку нашай другой паловы сустрэчы, да працягу матча. І будзем мы глядзець за футболам. Астравецкі АСК стадыён рыхтуецца да тайма нумар 2, рыхтуюцца футбалісты, заўзятары, арбітры. І рыхтуемся з імі і мы. Гучыць свісток Дмітрыя Дубатоўкі, таму працягваем сачыць. У нас адбылася, дарэчы, адна замена. І будзем глядзець у чыім складзе. Будзем пакуль што сачыць за тым, што адбылося ў нас. І калі гэтая замена, можам мы сказаць, дакладна адбылася ў складзе Астраўца, з'явіўся на поле пад 4-м нумарам Ягор Шашко, ён памяняў Дмітрая Тураўца, гуляўшага пад нумарам 19. Магчыма, гэта такая рэакцыя на вялікую колькасць галявых эпізодаў у суперніка ад Юрыя Каратая, а магчыма, проста патрэба асвяжыць абарону. Хутенька пра склады каманд мы з вами пагаворым. Пачнем з гаспадароў. Футбольны клуб Астравец, які зараз вымушаны адбівацца да атакі супернікаў, які нават прабівае па варотах, але прабівае недакладна. Галкіпер Артём Белы, нумар 1 на яго цішоцы. У абароне чацвёрка Уладзіслаў Белашевіч, нумар 47, Герман Жырнасек, нумар 20, нумар 4 Ягор Шашко і нумар 23 Юрый Воловик. Тройка у паўабароне, 8 Александр Бакіноўскі, 9 Дзяніс Хвастович, 10 капітан каманды Ягор Сямёнаў і тройка ў атацы, 11 Есіне Бара, 15 Іван Толкачоў і 29 Уладзіслаў Яцкевіч. Галоўны трэнер Юрый Каратай. А што тычыцца футбольнага клуба Мінск, то тут у нас галкіпер Мацвей Сухаренко, нумар 1 на яго цішоцы. У полі 3 Константин Маліцкі, 4 Тимур Борисенков, 5 Алексей Горностай, 7 капітан каманды Іван Радзівонаў, 9 Прохор Струк, 11 Захар Драчоў, 14 Владзіслав Грыкович, 17 нумар на цішоцы Яўгена Кіндрука, нумар 35 Мікіта Романаў і нумар 60 Алексей Туманов. Галоўны трэнер Александр Давидович. І судзейская брыгада у нас сёння прадстаўляе горад Гродно. Дмітрый Дубатоўка яе ўзначальвае. Арбітры на лініях Станіслав Якуцевіч і Артур Серык. Чацвёрты арбітр мясцовы астравецкі хлопец Мікіта Лебедевіч і інспектор сустрэчы прадстаўнік Мінскага района Валер Пятрович. У нас атака Астраўца і ледь не оформляе хет-трык. Уладзіслаў Яцкевіч ратуе апошнім імгненнем абаронца. І зараз такое пачуццё, што футбалісты Мінска адзін аднаму пытанне задаюць, а як так атрымалася? Як супернік так прабег да нашых варот? Вуглавы на пачатку тайма каля варот Мацвея Сухарэнкі. І мы будзем назіраць за стандартам ад Ягора Сямёнава, выхаванца, дарэчы, акадэміі Мінска, калі тая яшчэ была зменай. Ну і, ў прынцыпе, у складзе Астраўца, як мы ўжо адзначалі, многа хто прайшоў школу Мінска, напрыклад, з тых, каго мы яшчэ не ўзгадывалі. Дзяніс Хвастович гуляў у дублюючым складзе гараджан. І вялікая яшчэ група футбалістаў у зялёна-белых цішотках добра ведае Мінск як структуру.
Але пра гэта мы з вами ўжо размаўлялі ў першым тайме, а ў тайме нумар 2 мы будзем з вами больш размаўляць пра гульню, больш за ёй назіраць. І Юрый Воловик нас рыхтуецца ўвесці мяч у гульню пасля таго, як каманда зарабіла аут. Намінальна апорны паўабаронца, апошнім сезонам часцей дзейнічаў на пазіцыі цэнтральнага абаронцы. Ну а сёння Юрый Воловик выйшаў у нас як левы абаронца. Прычым вось такі выхад Воловика — гэта акцэнт на праблемнай пазіцыі у астраўца. І тут, ведаеце, можна правесці паралель, што астравец чымсьці падобны на мінскае Дынамо. Таксама чэмпіён усю зіму меў вялікія праблемы з левым абаронцам, але гэту праблему закрыў. У астраўца ёсць намінальны футбаліст на гэтую пазіцыю. Гэта Артём Трацяк, але пакуль 77-й нумар знаходзіцца на лаўцы запасных. Дарэчы, хуценька мы прабяжымся па гэтых самых лаўках у кантэксце таго, што астравец ужо правёў 2 замены. Запасны галкіпер зялёна-белых — гэта Вадзім Юхновіч, 99-й нумар на яго цішотцы. Ёсць яшчэ у складзе астраўца Станіслав Болдыш, але ён сёння па-за заяўкай. З палявых футбалістаў у нас на лаўцы запасных засталіся Вадзім Дак, 3-й нумар 12-й Мікіта Качур, 17-й Сцяпан Гоманаў, 18-й Глеб Скрыпнік, 21-й Максім Лотыш, 22-й Ілля Бондаренко і 77-й Артём Трацяк. Атака астраўца у нас, дарэчы, працягваецца. Воловик спрабуе падаць Юры, не атрымліваецца. І Мінск у свой контрвыпад ляціць, які перарывае Александр Бакіноўскі. Сямёнаў на 3 супернікаў пайшоў. Магчыма, хоча сабе Юры напрыканцы кар'еры фота, як у Лео Месі у адным з ліга чэмпіёнскіх матчаў, але ж не атрымалася. У Мінска пэўны запас. Максім Герашченко, другі галкіпер, 16-й нумар на яго цішотцы. З палявых футбалістаў другі Александр Разін, 6-й Якаў Яцына, 13-й Роман Сітнікаў, 15-й Владислав Дабішук, 23-й Дмітрый Морозаў, 47-й Дмітрый Ваўкавец, 78-й Тимур Войцехович і нумар 80 Ілля Іваноў. У прынцыпе, з тых, хто вядомы масаваму заўзятару клубаў першай лігі, тут можна адзначыць Александра Радзіна, хлопца, які апошнім сезонам гуляў за Шахтёр-2, але з-за знікнення поўнага футболу ў Салігорску перабраўся ў структуру Мінска. Дмітрый Ваўкавец, Дмітрый Морозаў у апошнім сезоне згулялі сваю ролю ў тым, што Мінск выйшаў у першую лігу. Ну, астатнія хлопцы, яны свае крокі у вялікім футболе толькі пачынаюць рабіць. У дублі Мінска, ну, пакуль у нас Матвей Сухаренко запальвае свечку над сваёй штрафной. Але ж, ведаеце, заўзятары Мінска пасля такога першага тайма, калі каманда ціснула, стварала эпізоды, але прапусціла 4, хутчэй за ўсё запальваюць свечкі ў зусім іншых месцах. Тым часам ніякага пенальці ў гэтым эпізодзе не будзе прызначаць Дмітрый Дубатоўка. Адразу арбітр паказвае форварду астраўца уздымацца на ногі, што сутыкненне было гульнявым, і нічога тут крымінальнага Дубатоўка не бачыць. Валодаюць меншукі мячом. На Маліцкага пайшла перадача. Константин, дарэчы, адзін з самых вопытных футбалістаў у складзе гэтай каманды. Ёсць у яго добры досвед выступаў за гомельскі, напрыклад, Лакаматыў. І вось Константин Маліцкі узмацніў склад Мінска-2. Гучыць свісток рэферы. І адразу трайная замена ў складзе Мінска-2. Алексей Туманаў ідзе адпачываць Алексей Гарнастай. І спрабуе пабачыць трэцяга футбаліста, які пайшоў адпачываць. Гэта Константин Маліцкі якраз. З'явіліся на полі Владислав Дабішук. Под 15-м нумаром Якаў Яцына под нумаром 6 і Дмітрый Ваўкавец под нумаром 47. Маладыя хлопцы усе нарадзіліся у 2005 і пазней годах.
І вось паглядзім мы за гэтым яшчэ больш маладым складам Мінска. Тым часам Радзівонаў прабівае, белы адбівае перад сабой, але ж другім крананнем мяч фіксуе, не дазваляючы Яўгену Кіндруку згуляць на дабіванні. Вось так вось Іван Радзівонаў, як і ў першым тайме, спрабуе здалёк знайсці брэш у абароне Астраўца, але ж, ведаеце, самы небяспечны момант пасля ўдару здалёк у Мінска быў, калі прабіваў Захар Драчоў. Вось зараз белы памыляецца у перадачы пры выхадзе з абароны, але ж трапляе мяч у нагу суперніку занадта моцна, пералятае вароты і адпраўляецца да болбоя туды бліжэй да бегавых сцежак. Удар ад варот будзе Артём Белы выконваць і адпраўляе галкіпер вельмі моцна мяч на палову поля супернікаў. Там паветра выйграюць футбалісты Мінска, але ж парушаюцца правілы, парушаюцца яны Уладзіславам Грэковічам. І будзе ў нас стандарт для Астраўца. Шашко на Валовіка згуляў. Зноў жа Шашко. Мяч прытрымаў, знайшоў Жарнасека. Жарнасек на белага. Мінск пачынае прэсінгаваць галкіпера. І Артём моцна наперад мяч адпраўляе, але там зноў жа абаронца Мінска. Цяпер ужо Цімур Барысенкаў адпрацаваў гэты эпізод на 100%. І Астравец спрабуе сваю атаку разгарнуць. Іван Таўкачоў праходзіць суперніка на край поля. Таўкачоў мяч прытрымлівае, аддае ніжэй. Белашевіч там яму дапамагае. Белашевіч на Жарнасека. Жарнасек вось так на дрыблінгу прыбірае суперніка, прычым яшчэ і такое пачуццё, што спрабуючы адабраць мяч у 20-го нумара Астраўца, атрымаў пашкоджанне футбаліст Мінска. А ў нас тым часам становішча па-за гульнёй і магчымасць мінскім дактарам выйсці на поле. Галоўнае, каб не спатрэбілася ў нас яшчэ адна вымушаная замена. Усё ж такі не хацелася б, каб сённяшняя гульня для вялікай колькасці футбалістаў у нас перапынялася за пашкоджанне. Ёсць ужо Захар Кандратовіч у гэтым спісе, у гэтым лазарэце. І, дарэчы, што цікава, з'яўляецца у нас доктар Астраўца зноў жа на полі. А магчыма, няма сёння у Мінска так патрэбнага працаўніка медыцынскага блоку. Таму сёння астравецкі спецыяліст Дмітрый Башкевіч вымушаны адпрацоўваць за ўсіх. І будзем глядзець мы за тым, ці вернецца на футбольнае поле гулец Мінска. Выбачайце, сёння на пазіцыі доктара астравецкі масажыст Сергей Абірала. І ён дапамагае і сваім футбалістам, і футбалістам чужой каманды. Вось такі фэйрплэй ад клуба з Гродненскай вобласці. І пакуль што атрымлівае дапамогу гулец Мінска, 9-й нумар, у якога на цішотцы гэта Прохар Струк. Драчоў выпускае мяч па-за межы поля. 58-я хвіліна. І усё добра з 9-м нумарам Мінска. Атрымаў ён патрэбную дапамогу і вярнуўся на футбольнае поле. Таўкачоў. Не выпусцілі мінчане мяч па-за межы поля. Астравец працягвае атакаваць. Таўкачоў не сустрэўся з мячом. Захар Дегтяров тут адпрацоўваў да апошняга гэты эпізод і зарабіў парушэнне правілаў на карысць сваёй каманды. І будзе у нас Мінск-2 разганяць свой наступ. Далёкая падача на край поля, але ж узняты у нас сцяжок асістэнта арбітра. Мікіта Раманаў знаходзіўся ў становішчы па-за гульнёй. Рыхтуецца астравец выканаць стандарт. Белы аддае перадачу на партнёра.
калі судзіць па пазіцыі, гэта Владзіслаў Белашевіч. Адпраўляе ён мяч наперад. Мінск перахапіў. І Мінск вымушаны ўсё пачынаць спачатку. Грыковіч адгуляўся з партнёрам. Той далей на Сухаренко. Сухаренко мяч прыняў. Ёсць тут Тимур Барысенкаў. Зноў жа на галкіпера ён гуляе. Дмітрый Ваўкавец не пагадзіўся з такім шляхам працягу атакі. Ваўкавец з мячом супраць яго Бара. І вымушаны зноў жа Барысенко ў гульню уступаць. Сухаренко. Далей перавод на Мікіту Романова. І Романов моцна наперад адпраўляе мяч. Ёсць у нас прастрэл, ёсць Кіндрук, але ж гэтая скідка скачваецца перахопам ад Астраўца. Добрая перадача ў бок Яцкевіча, і Яцкевіч сустракаецца з мячом, корпусом яго прыкрывае, прыбірае суперніка, але ж страчвае пры гэтым і мяч. Ваўкавец разганяе атаку 47 нумар, які толькі з'явіўся на поле. У нас зіхаціць шчыток кагосьці з футбалістаў, які знаходзіцца на газоне. Ёсць зараз час праз гэтае парушэнне яго прыбраць. Небяспечны стандарт на карысць Мінска-2. І тут, канешне, у нас першы кандыдат на тое, каб прабіць гэта Захар Драчоў. Але ж сыходзіць ён ад мяча. Прохор Струк застаецца, хутчэй за ўсё Іван Радзівонаў і толькі Радзівонаў у нас каля футбольнага снараду. Цікава, што не далі прабіць футбалісту, які ў першай палове стварыў ці не самы небяспечны эпізод каля варот Артёма Белага, прабіўшы здалёк па варотах, заўважыўшы, што далёка галкіпер выйшаў са сваіх валоданняў, але не патрапіў у вароты. Драчоў вось зараз падыходзіць і ён да мяча штосьці падказаць партнёру. Магчыма, будуць праз кароткую перадачу футбалісты Мінска пачынаць. А Радзівонаў прабівае, але прабівае вельмі недакладна, адпраўляючы болбоя у легкаатлетычны спрынт за гэтым мячом. Туды кудысьці да плота стадыёна. І праверылі мы сёння якасці мясцовых астравецкіх хлопцаў у лёгкай атлетыцы. Рыхтуецца белы мяч увесці ў гульню. Моцны закід ад галкіпера ў бок Есіне Бара. Не праходзіць. Падбор за Астраўцом. Валовік гуляў наперад, атрымаўшы перадачу ад Хвастовіча. Таксама Мінск перахапіў. Ваўкавец у падкаце Радзівонаў працягвае гульню, але ж працягвае на суперніка. Спрабаваў Радзівонаў тут у перахопе згуляць, але Астравец памыліўся ў перадачы. І зараз Захар Драчоў памыляецца. Астравец выходзіць у сітуацыю 3-3. Прастрэл у штрафную. Есіне Бара. Бара прабівае і трапляе ў папярэчыну. Як жа зараз было небяспечна ад мараканца. Вось ён цікавейшы паўночна-афрыканскі футбол. Усё ж таки зборная Марока у нас з'яўляецца адной з наймацнейшых на кантыненце, адной з прызнаных у свеце. Ну а тым часам Мінск забівае ўсё ж таки ў вароты Астраўца, і ўсё ж таки тое, што не здолеў зрабіць Захар Драчоў у першым тайме, зрабілі партнёры ў тайме нумар 2. Далекавата адышоў ад сваіх варот Артём Белы і не паспеў дацягнуцца да гэтага мяча. 4-1 на карысць Мінска-2. Усё ж таки канвертавалі свае намаганні ў гол футбалісты ў чырвоных цішотках. Прохор Струк становіцца аўтарам забітага гола. А наша з вами гульня пачынаецца з другой спробы. Вось так усё ж таки знайшлі памылку белага футбалісты Мінска-2. Адпраўляецца мяч наперад. Сямёнаў на Бара гуляе. І вось ведаеце, калі ў першым тайме Астравец забіваў пасля небяспечных момантаў Мінска-2, то зараз сітуацыя ў нас змянілася на 100%. І Мінск-2 забіў пасля небяспечнага удара. Бара прабівае зараз Яцкевіч, але ж ідзе мяч па-за межамі створа. І
будем мы глядзець за атакай гасцей. Разгортвае Мінск-2 свой наступ. Далёкая перадача. Астравец перахапляе. Падбор таксама за гаспадарамі. Спроба Яцкевіча знайсці закідам не атрымліваецца. І даходзіць мяч да Матвея Сухарэнкі. 65-я хвіліна у нас распачынаецца. 4-1 лік на карысць Астраўца. І будзем глядзець за тым, як Мінск-2 будзе далей спрабаваць ствараць небяспеку каля варот супернікаў, бо ўсё ж такі трэба забіваць менавіта дублёрам сталічнай каманды. І яны зноў жа на палове поля суперніка. Ваўкавец атрымлівае мяч. Аддае перадачу на Барысенкова, той далей знаходзіць партнёра. І зноў Захар Драчоў падае ў штрафную, але ж там ратуе сваю каманду Юрый Валовік. Ад небяспекі набягаў там адзін з форвардаў Мінска, але 23 нумар Астраўца спрацаваў на ўсе 200% у гэтым эпізодзе. Аут на карысць Мінска. Дмітрый Ваўкавец гэты стандарт выконвае, памыляецца яго партнёр, але ж адказвае памылкай Астравец. Яшчэ адзін закід. І зноў Дмітрый Ваўкавец. Цяпер ужо прастрэльнай перадачай спрабуе знайсці партнёраў. Падача ў штрафную. Зноў Астравец выйграе паветра. І вось, ведаеце, насамрэч, не ўпершыню Артёму Беламу такія галы прапускаць пасля удараў здалёк. Можна ўзгадаць нават нешта з рэтра-хронікі, скажам так, калі яшчэ Артём гуляў у акадэміі мінскага «Дынама». Ездзілі яны на турнір у Маскву, дзе супрацьстаяў ім славуты футбольны клуб «Монака» з аднайменнага княства, які гуляе ў французскім чэмпіянаце. І тады на апошніх секундах таксама здалёк французы здолелі забіць нашаму галкіперу, але розніца ў тым, што белы тады бегаў на вуглавы дапамагаць камандзе і не паспеў вярнуцца да сваіх варот. Ну а тым часам у нас з вамі аут на карысць Астраўца, але ж у абарону галкіпера, які не здолеў выцягнуць гэты далёкі удар, трэба сказаць, што ў першым тайме Артём Белы неаднаразова ратаваў сваю каманду. І будзем глядзець мы за наступнай атакай, якая будзе разгортвацца ў Астраўца. Няўдалай перадачы, і Мінск-2 зараз мае шанец на контрвыпад. Жарнасек. І адпраўляе Герман мяч па-за межы поля. 68-я хвіліна у нас з вамі ідзе. Ну а мы з вамі скажам, што акрамя тура першай лігі праходзіць у нас і гульнявы дзень у эліце. І там трэба зазначыць у нас цікавыя падзеі. Першая сустрэча гульнявога дня скончылася ўнічыю. Торпеда Белаз і мінская «Дынама» не здолелі знайсці ключоў да абарон супернікаў. 0-0 у той сустрэчы. А Новополацкі «Нафтан» і брэсцкая «Дынама» пакуль што гуляюць з лікам 2-2. Тым часам у нас Баран мяч трымае, але ў руку трапляе мяч мараканцу. Прычым, кажучы пра сустрэчу ў Брэсце, у Новополацку, трэба адзначыць, што брэсцкая «Дынама» вяло 2-0. Падвойная замена ў складзе Астраўца. Ясін Бара ідзе адпачываць, замест яго Максім Лотыш з'яўляецца на футбольным полі. І замест Ягора Сямёнова выходзіць у нас Артём Трацяк. Гэта перабудова з боку Астраўца. Трацяк зойме пазіцыю крайняга абаронцы. Ну а Юрый Валовік будзе гуляць хутчэй за ўсё
у апорнай зоне разам з Александром Бакіноўскім. Дзяніс Хвастовіч зойме пазіцыю атакуючага паўабаронцы. Перабудоўваецца Астравец у 4-2-1-3. Такое пачуццё, але будзем глядзець за расстаноўкай, будзем глядзець за падзеямі ў сустрэчы, каб гэтае пачуццё стала рэальнасцю. Усё ж такі Сямёнову 37 год, трэба зазначыць і гэты факт. Ну а Есенная Бара даволі добра дэбютаваў за Астравец, дапамог ён стварыць адну з галявых атак, і ў прынцыпе мараканец быў адным з каталізатараў небяспек каля варот супернікаў, паспяваў і туды і сюды. Ну а Ягор Сямёнаў забіў свой гол у сённяшнім супрацьстаянні, атрымаў свае 70 хвілін на футбольным полі і са статусам аднаго з найлепшых гульцоў сённяшняй сустрэчы пайшоў адпачываць, саступіўшы месца больш маладым футбалістам. Тым часам Мінск-2 нас мяч прытрымлівае. І, дарэчы, бачым мы, што перабудоўваецца Астравец нават не ў 4-2-1-3, як мы з вами развагалі, як мы з вами маглі падлічыць, а перабудоўваецца Астравец у адну з класічных схем 4-1-4-1 з адным апорным паўабаронцам і адным нападачым. Лотыш паскараўся, Лотыш спрабаваў уключыць ногі у гэтым эпізодзе, але не атрымалася. І зноў жа будзем сачыць мы за тактычнымі перабудовамі у Астраўцы, бо ўсё ж такі каманда на розных частках поля, ў розных эпізодах дзейнічае па-рознаму. Але ж гэта ўсё тактычныя развагі, гэта ўсё хлеб для экспертаў. Ну а тым часам Захар Драчоў спрабаваў выйсці 1-на-1 з галкіперам, але Артём Белы узгадаў, што ёсць у футболе, а дакладней калісьці была пазіцыя лібера, апошняга абаронцы, і зараз дакладна ў ёй згуляў, дапамагчы здолеў партнёрам, выбіў мяч па-за межы поля, і у нас з вами яшчэ адна атака Мінска будзе распачынацца пасля падачы мяча з-па-за межаў поля. І будзем глядзець за такой перадачай. Пятка ад Радзівонова, якая не прайшла, дарэчы, і ляжыць на газоне. Мінскі футбаліст, вось толькі зараз уздымаецца Раманаў і адразу мяч атрымлівае. Зноў жа сыходзіць мяч па-за межы поля, 72-га хвіліна у нас з вами ідзе. І гэта аут на карысць Астраўца. Адпраўляецца мяч наперад. І зноў жа Мінск-2 спрабуе сваю атаку стварыць. Зноў жа аут, цяпер ужо на карысць гасцей. Адпраўляецца мяч бліжэй да штрафной, можа быць небяспечна, але ж абаронцы Астраўца як адпрацоўваюць у гэтым эпізодзе, як вядуць барацьбу і не даюць супернікам адправіць мяч да валоданняў белага, толькі вуглавы Мінск выцягвае з гэтай атакі. І узгадывалі мы з вами, што ў перадсезонцы сустракаліся гэтыя каманды. Астравец быў мацнейшы з лікам 4-2. І, ў прынцыпе, сёння такі вось блізкі да гэтага матча. Мінску патрэбны яшчэ адзін гол для таго, каб паўтарыць тыя лічбы. Але ж яшчэ адзін гол гэта меншае, чаго хочуць трыбуны ў Астраўцы. Выносіць мяч абарона зялёна-белых. Мінск на падборы, зноў жа вынас ад Астраўца. Бакіноўскі ўключае ногі. Але ж добрая перадача ад аднаго з футбалістаў Мінска ідзе на галкіпера. І гучыць у нас свісток. Дмітрыя Дубатоўкі ляжыць адзін з футбалістаў Астраўца на газоне. І мы адзначым, што Якаў Яцына, які выходзіў на замену, такую вось добрую перадачу на галкіпера аддаў і перагуляў свайго апанента з Астраўца.
Сочым далей. І распачынаецца у нас зноў жа гульня. 74-я хвіліна падыходзіць да свайго сканчэння, прыкладна 15 хвілін застаецца да сканчэння і асноўнага часу, плюс нейкі час, які арбітры кампенсуюць для каманд. Ваўкавец хутка пачынае гульню пасля заробленага аута, але ж гучыць свісток арбітра і выходзіць мяч па-за межы поля. Рыхтуецца у нас, дарэчы, яшчэ група футбалістаў Астраўца з'явіцца на футбольным полі. Калі я не памыляюся, адна замена засталася у Юрыя Каратая, але ж вялікая група тых, хто быў у зоне размінкі, вярнулася на сваю лаўку запасных. І вось адзін з тых футбалістаў, хто размінаўся, адпраўляецца пераапранацца. І зараз з'явіцца у нас на броўцы. Паспрабуе паглядзець, хто ж гэта у нас з астравецкіх футбалістаў знаходзіцца і рыхтуецца выйсці на поле. Гэта Сцяпан Гоманаў, 17 нумар на яго цішотцы. І будзем глядзець, каго ён памяняе. Пайшоў апошняе падрыхтаванне рабіць. А тым часам у нас Астравец адбіваецца ад яшчэ адной атакі супернікаў і прычым зарабляе яшчэ і аут на сваю карысць. Пайшоў там таксама размінацца яшчэ адзін футбаліст. Гэта Ілля Бандарэнка. Ну а Іллі Бандарэнка выхад — гэта опцыя замены Уладзіслава Яцкевіча, хутчэй за ўсё, які сёння здолеў двойчы забіць. Ну а што тычыцца Сцяпана Гоманава, магчыма, таго ж Юрыя Валовіка ён памяняе. Усё ж такі таксама ўзрост можа даваць пра сябе ведаць. Мінск небяспечную атаку стварае, прабівае праз сябе футбаліст Мінска, і белы ратуе каманду. І гэта асноўнае гаспадарства. Заява і на удар матчу, і на ратаванне матчу. Вось так Мінск-2 з нічога проста выцягвае небяспечны эпізод. Размінаюцца у нас два футбалісты Астраўца. Падача пакуль што ад Мінска. Белы мяч у рукі вельмі ўпэўнена, спакойна забірае. І бачым мы, што нават прапушчаны мяч ніякай праблемы не даставіў галкіперу. Вельмі спакойна дзейнічае Артём Белы на сваёй, скажем так, зоне працы. І нават выбіўшы мяч наперад, разганяючы хуткую атаку каманды, Артём нешта партнёрам яшчэ выказаў, якія не здолелі гэтую атаку працягнуць. Аут на карысць Мінска. Дмітрый Ваўкавец. А у нас падвойная замена ў складзе гараджан. Тимур Барысенкаў, першы з футбалістаў, які пойдзе у нас адпачываць. І будзем глядзець, хто у нас з'явіцца на полі. Дмітрый Марозаў, калі я не памыляюся, выходзіць. Так, дакладна. 23 нумар, і адразу бяжыць ён за мячом. І Тимур Вайтыховіч мяняе Прохара Струка. Але тут, хутчэй за ўсё, сітуацыя адваротная. Вайтыховіч будзе дзейнічаць ніжэй, Марозаў вышэй, але будзем глядзець. У Астраўца пакуль што замена прытрымліваецца. І паглядзім мы далей за тым, што будзе адбывацца. Мінск-2 ледзь не прыводзіць сабе праблемы. Ну а зараз разгортавае атаку. Белы выходзіць з Брамніцкай, сустракаецца з мячом. І зараз выцягвае суперніка на прэсінг і забірае мяч у рукі галкіпер астравецкай каманды. І будзем глядзець мы за тым, як Артём будзе распачынаць гэтую гульню. Моцны закід наперад, але там Максіму Лотушу трэба пазмагацца за мяч, пазмагацца за тое, каб яго захаваць у полі. У полі-то Лотуш яго захаваў, але для Мінска-2. І Якаў Яцына, добры перавод на партнёра, на супрацьлеглы край, ляжаць на газоне футбалісты абедзвюх каманд, але ж Іван Таўкачоў там парушаў правілы
і, магчыма, нават не Яцкевіча, а 15-га нумара здыме з гульні. Юрый Каратай перабудуе Астравец у гульню з двума форвардамі. Ну а тым часам Мінск спрабуе у нас атаку стварыць, не атрымліваецца, і выносіць Артём Трацяк мяч па-за межы поля. Працягваецца у нас атака Мінска. Закид наперад. Трацяк. Яцына. Прытрымаў Якаў мяч, аддаў перадачу на партнёра. І вось, ведаеце, 6-й нумар найлепшым чынам выйшаў на футбольнае поле. Валкавец. Недакладная перадача. Яцкевіч. Яцкевіч знайшоў партнёра. Гэта Хвастовіч. Хвастовіч прытрымлівае тэмп атакі і аддае не самую дакладную перадачу, але Штаўкачоў там дапамагае партнёру і выбягае з мячом па-за межы поля. Аут на карысць Мінска 2. Яцына. І вось насамрэч такое пачуццё, што за менавіта 6-м нумарам трэба Артёму Чалядзінскаму вельмі уважліва пасачыць. Можа ён стаць адным з адкрыццёў нават не толькі Мінска 2, але і асноўнай каманды. Валовік у падкаце не дазваляе суперніку небяспеку стварыць. Артём Белы, які ж выхад ад галкіпера. Узнятая рука асноўнага арбітра, узняты сцяжок лайнсмена, але гэта не адмяняе факта хладнакроўя гульні астравецкага галкіпера. Проста прыгожа зараз выратаваў каманду, нягледзячы на тое, што быў у становішчы па-за гульнёй футбаліст. Мінска 2. 81-я хвіліна. Адпраўляецца мяч наперад ад белага. Трацяк. Збіваюць яго з ног Яўген Кіндрук. І зараз супакойвае футбаліста Мінска арбітр. І Ягор Шашко моцна закидвае наперад, але там толькі абаронцы Мінска. Зноў жа 4-й нумар астраўца з мячом сустракаецца, белага падключае. Белы пераводзіць на Белашевіча. Хвастовіч. І такая мяккая перадача ў бок Таўкачова. А Таўкачов вымушае Германа Жернасека гуляць у падкаце. Не самай лепшай перадачай назад. І вяртае сабе мяч Астравец пад кантроль. Яцкевіч. Яцкевіч прытрымлівае, аддае перадачу на партнёра. Валовік з Белашевічам адгуляўся, той далей наперад. Лотыш вядзе барацьбу з супернікамі, барацьбу не паспяховую. І цяпер Мінск 2 намаганнямі Захара Драчова, які хоча сёння адзначыцца ў пратаколе і ляціць у атаку. І ратуе каманду Артём Белы. Што ж ты будзеш рабіць з такім галкіперам? Ну толькі здалёк яго сёння прыбіваць. Проста ўсё здымае з пункту погляду абароны сваіх варот. Ну толькі той самы далёкі удар ад Мінска, які ўвайшоў яго вароты, а зараз мог азначыць Цімур Вайтыховіч. Забітым голам жоўтая картка ў нас будзе ад арбітра футбалісту Мінска. І хутчэй за ўсё Уладзіслаў Дабішчук яе атрымае. Ляжыць на газоне Максім Лотыш. І прамая чырвоная картка для абаронцы Мінска. Падыходзіць там Іван Радзівонаў. Спытацца у арбітра, што адбылося. Ну, а хутчэй за ўсё прамая чырвоная картка у нас была прадэманстраваная за фол апошняй надзеі. Магчыма, Лотыш быў тым футбалістам, які б выходзіў 1-на-1 з галкіперам, хаця і далёка было. Але памятаем мы апошні сезон гульню Нафтана і Нёмана, калі Александр Кучынскі атрымаў у падобным эпізодзе чырвоную картку. Вось тут таксама, хутчэй за ўсё, Дмітрый Дубатоўка пратрактаваў фол апошняй надзеі. Хутчэй за ўсё перарываў выхад 1-на-1 з Мацеем Сухарэнкам для нападаючага астраўца абаронца Мінска.
І пакідае Владислав Дабішчук, футболіст, які вийшов на замену свою команду у меншасці. Вось такі вось у нас сёння футбол. 5 забітых галоў, чырвоная картка, пашкоджанне, ўсё было. Толькі пабіцца футболістам не хапае, насамрэч, для таго, каб вось гэты футбольны хітрык Гордзі Хоу сабраць. Няўдалы штрафны, мягка кажучы, для астраўца. І будзем мы глядзець далей за падзеямі матча. Дарэчы, скончылася сустрэча вышэйшай лігі ў Новаполацку. Астравец ледзь не падлавіў суперніка на памылцы. Дынамо Брэст і Нафтан пункты падзялілі. Трымаецца мяч у астраўчан. Не вельмі ўдала перадача Джарнасека. І вось зараз Ягор Шашко уступае ў барацьбу. Драчоў. Прайграе барацьбу супернікам. Астравец мае шанец на контратаку. Астравец ляціць наперад. Лотыш перадачу атрымаў. Аддаў перадачу на Яцкевіча. Ну а Владиславу не хапіла толькі прабіць. Мог хітрык афармляць гэты футболіст. І на гэтым удзел Владислава Яцкевіча ў сённяшнім матчы сканчваецца. Ілля Бондаренко з'яўляецца на футбольным полі. Гулец, які якраз арендаваны астраўцом у футбольнага клуба Мінск. Супраць сваіх, па сутнасці, партнёраў па камандзе будзе 22-гі нумар дзейнічаць. І будзем глядзець мы за тым, што далей будзе адбывацца і як сябе Ілля праявіць за апошнія 5 хвілін. Ну і плюс арбітры яшчэ нешта дададуць да другога тайма. Сухаренко распачынае гульню адварот. Мінск спрабуе праз такія далёкія закіды дайсці да валоданняў белага, які з варот выходзіць, выбівае мяч куды падалей. А далей ужо абаронцы дапамагаюць Артёму даходзіць да яго мяч, і можна яго ў рукі ўзяць. Што галкіпер і робіць. Усё менш і менш часу застаецца у каманд для таго, каб забіць, для таго, каб штосьці стварыць у сённяшняй сустрэчы. І пакуль што мы можам фіксаваць, што астравец вельмі ўпэўнена перамагае Мінск-2, але яшчэ адна атака. І Захар Драчоў адпраўляе мяч наперад, але там перахоп ад астраўчан. Шашко, Трацяк, Хвастовіч наперад. Спрабуе там Таўкачоў штосьці прыдумаць, не атрымліваецца. Белашевіч, скидка. Бакіноўскі наперад на Таўкачова, той на Валовіка. І дакладна бачым мы Юрыя на пазіцыі апорнага паўабаронцы. Адпраўляецца мяч на Лотыша, і такое пачуццё, што з сыходам да Бішчука гэтая зона і засталася вольнай. І Максім Лотыш ужо неаднаразова там мяч атрымліваў. Ляціць наперад футболіст Мінска, недакладная перадача, і Шашко мяч перахапляе. Валовік прытрымаў Юры мяч, аддаў на партнёра, гэта Бакіноўскі. Валовік, Хвастовіч. І ў становішчы па-за гульнёй знаходзіўся Александр Бакіноўскі. Таму спынена гэтая атака, перайшоў мяч да Мінска-2. Ну а хтосьці з астраўца гэтую паузу выкарыстаў для таго, каб адпачнуць на зялёным газоне, для таго, каб пасядзець. Ваўкавец. Мяч Дмітрый прытрымлівае. Аддае на партнёра. Грэковіч. Перадача далей на край. Моцны закід у бок Драчова. Драчоў супраць Трацяка, прычым Драчоў у лепшай пазіцыі, прыбірае суперніка, прабівае Захара, але ж гэты удар дакладна па тым месцы, дзе знаходзіўся Артём Белы. І зводзіць нагу у Захара Драчова, прычым бачыце,
што дапамагае яму супернік. Артём Трацяк падышоў, знаходзячыся бліжэй за ўсіх да эпізоду, і не пакінуў свайго апанента ў бядзе. Кагосьці з астраўца таксама зводзіць ногі, прычым цяпер ужо у працы аднаклубнікі. І бачым мы, што Іван Таўкачоў ужо занадта стаміўся. І ў нас будзе гульня працягвацца. Таўкачоў падыходзіць да Юрыя Каратая. Магчыма атрымаць пэўныя парады. І будзе вяртацца на сваю гульнявую пазіцыю. Апошняя хвіліна першага матча на АСК стадыёне у нас ужо распачалася. Менавіта асноўнага часу, бо арбітры у нас яшчэ нешта дададуць. Мінск-2 тым часам у сваёй атацы спрабуе нешта стварыць Яўген Кіндрук. Працягвае мяч да валоданняў белага, адпраўляе яго прастрэльнай перадачай бляжэй да галкіпера, і вуглавы Мінск зарабляе з гэтай атакі. Будзем назіраць далей за тым, што будзе ў нас Мінск-2 прыдумваць з гэтага стандарта. І 3 хвіліны будзе дададзена ў нас да гэтай сустрэчы. Прычым, што цікава, у апошнім сезоне Энергетык і Астравец адкрывалі тут праграму ўсёй першай лігі, першага тура першай лігі. Ну а год пасля той сустрэчы Астравец і Мінск-2 праграму першага тура першай лігі на гэтым жа стадыёне закрываюць. Апошні матч у нас у гэтым першым туры, і мы з вами скажам, што пакуль што вось такая сітуацыя у турнірнай табліцы у нас атрымліваецца. БТ-2, забіўшы 7 галоў у вароты Воршы, двойчы прапусціўшы, становіцца яе лідарам. Астравец, калі нічога не зменіцца ў нашай гульні, будзе на другім месцы. Дынама-2 на трэцім, АБФФ у 19 чацвёртая. Ну а пакуль што Мінск-2 атаку спрабуе разгарнуць. На пятым месцы Вална, 6-й Слонім 2017. Гэта каманды, якія набралі па 3 пункты. Месцы з 7 па 12 займаюць тыя, хто набраў па 1 пункце. Гэта Магілёўскі Дняпро, Гомельскі Лакаматыў, Гомель-2, Ніва Доўбізна, Бумпрам і Асіповічы. І у групе адстаючых у нас Ліда, Барановичы, Юнікс Лапс, Білшина, Мінск-2 і Ворша. Вось такая сітуацыя ў турнірнай табліцы пасля першага тура Макслайн першай лігі. Ну а мы нагадваем, што тытульны партнёр нашага чэмпіянату, букмекерская кампанія Макслайн, прапануе бонус для сваіх гульцоў 22% на кожнае папаўненне рахунку. Але ж, зноў жа, як і ў першым тайме, скажам, што азартныя гульні – гэта справа кожнага. Выходзіць мяч па-за межы поля, удар ад варот Мінска, і ўсё менш і менш часу застаецца ў гараджан для таго, каб яшчэ раз паспрабаваць забіць у вароты Астраўца. І парушэнне правілаў у гэтым эпізодзе супраць Івана Таўкачова фіксуе рэферы. Астравец атрымлівае права на стандарт. І ўсё менш і менш часу застаецца у Мінска-2. Прыкладна 20 секунд да сканчэння гэтых 3 дададзеных хвілін. І мы з вами можам уже дакладна, незразумела пакуль з якім лікам, можа Мінск-2 яшчэ паспее забіць, можа паспее забіць Астравец, але фіксуем перамогу Астраўца у першым туры Макслайн першай лігі над Мінскам-2. 4-1, усе свае 4 галы Астравец забіў у першым тайме. Іван Таўкачоў распачаў, Ягор Сямёнаў працягнуў, Уладзіслаў Яцкевіч дублем закрапіў. Ну а ў другім тайме адзначыўся толькі футбаліст Мінска Прохар Струк. Вось так Астравец набірае першыя 3 пункты ў чэмпіянаце. Мінск-2 у дэбюце прайграе, але
гэта была цікавая сустрэча цікавых каманд і цікавы матч мы з вами паназіралі. Працаваў на ім для вас каментатар БФФ Іван Міцкевіч. Як заўсёды скажу вам да пабачэння і да сустрэчы на беларускім футболе.